Святочны настрой у Баранавічах панаваў амаль ад самай раніцы. На вуліцах раскінулася мноства канцэртных пляцовак, шматлікія кірмашы, фотазоны, выставы і дзіцячыя атракцыёны. Упершыню ў горадзе прайшоў і фестываль вулічных тэатраў. Усё стварала асаблівы настрой. Урачыстая цырымонія адкрыцця свята традыцыйна адбылася на галоўнай плошчы горада і сабрала тысячы гледачоў, якія прыйшлі сустрэць 147-ю баранавіцкую вясну. Там едзе чудесная вясны экіпаж. Штогод у Баранавічах ушаноўваюць тых, хто сваёй добрасумленнай працай робіць усё магчымае для развіцця раённага цэнтра. За высокія дасягненні ў галіне прамысловасці, аховы парадку, будаўніцтве, адукацыі і іншых званне чалавек года прысвоена 10 лепшым гараджанам. Спасибо вам, дорогие горожане, за искреннюю преданность и любовь к родному городу, за вашу неустанную заботу о благополучии нашей малой Родины. Впереди у нас много хороших дел, и я уверен, нам они спасибо. Мой город, моя любовь. Свае таленты і добры настрой Баранавічам дарылі шматлікія творчыя калектывы. Дзень горада – гэта яшчэ і бясконцае прызнанне ў любові да малой радзімы. Я люблю свой горад. Я люблю свой город, и я рада, что я родилась в Баранавичах. Любви, света, процветания, добра нашему городу! Баранавичи, с днём рождения! Сам ты не из Баранавич, я гость Баранавич. Процветания далечего, здоровья вам всем. Вы все такие жители города Барановичи, красивые, хорошие, гостеприимные, веселые, красивые, умные. Мы не можем удержаться. Хоп. Павіншаваць Баранавіч са святам прыехалі беларускія знакамітасці. Удзельнік Еўрабачання Тэа і тэлевядучая Вольга Рыжыкава. Шмат эмоцый у гараджан выклікаў і салют. Адным з самых яркіх момантаў свята стала начная дыскатэка ад Радыё Брэст, арганізаваная пры падтрымцы сеткі салонаў бытавой тэхнікі і электронікі Тэхнабай, магазіны Аўтасіла і рэстарана Крокус. Огромное количество исполнителей, огромное количество участников, огромное количество народу, которое сюда пришло. 147 лет городу Барановичи, в этот праздник, именно это событие мы приехали сюда отметить вместе с этим городом, для того, чтобы показать, насколько мы любим этот город, насколько мы ценим каждого жителя этого города, города Барановича. Дзіджэі Радыё Брэст, чые галасы жыхары Баранавічаў чуюць кожны дзень, падарылі гораду вялікую і насычаную святочную праграму і мора пазітыва. Шматлікія конкурсы і розыгрышы з падарункамі ад генеральных спонсараў гарачыя хіты, якім не падпяваць проста немагчыма. Баранавічі, маё! Алина Ракусюра Петур, Миколай Рудский, телерадиокомпания «Брест».